Вітаю, гэта выданне навіну на Белсаце і я, яго вядоўца Наста Печанькова. 35 гадоў калоніі на дваіх. У Мінску судзілі Паўла Выбішчэвіча і Андрэя Зіненку, якіх абвінавацілі ў падрыхтоўцы дыверсіі на чыгунцы. Справу разглядалі ў закрытым рэжыме ў Мінскім гарадскім судзе. У выніку мужчыну прызналі вінаватымі паводле шэрагу артыкулу, сярод якіх здрада дзяржаве і падрыхтоўка акту тэрарызму. Обвиняемым по совокупности преступлений назначено наказание в виде лишения свободы. Выбишчевичу на срок 23 года со штрафом в размере 700 базовых величин. Это более 29 тысяч рублей. А Зиненко на срок 12 лет со штрафом в размере 600 базовых величин. Это более 25 тысяч рублей. Отбывать наказание они будут в исправительной колонии в условиях усиленного режима. Мужчыну затрымалі летась. Як сцвярджалі прапагандысты дзяржаўнага АНТ, гэта адбылося за спробу, цытата, падарваць чыгунку ў Стаўбцоўскім раёне на загад куратараў з СБУ. Рэжым зноў абмяжоўвае правы палітвязняў. Некаторым з ім забаранілі дасылаць грашовыя пераводы. Паводле праваабарончай ініцыятывы Mayday Team праблемы з адпраўкай сродкаў пачаліся 16 студзеня. Прозвішчаў асуджаных, якія трапілі ў чорныя спісы, праваабаронцы не паведамляюць, але адзначаюць, што яшчэ напрыканцы снежня гэтыя палітвязні атрымлівалі грошы без перашкодаў. Пры гэтым працаўнікі паштовых аддзяленняў не хаваюць рэальную прычыну забароны і адкрыта кажуць, што атрымалі спісы апальных беларусаў з Мінску. У Берасцейскай вобласці ўвядуць узмоцнены кантроль мяжы. Захада будзе дзеяць з 10 да 14 лютага. У прыватнасці рэжымныя мерапрыемствы пройдуць на тэрыторыі Дамачэўскага і Тамашоўскага сельскіх выканаўчых камітэтаў. Паводле Берасцейскай памежнай службы асаблівую ўвагу нададуць выяўленню і папярэджванню парушэнню заканадаўства краіны аб дзяржаўнай мяжы, а таксама прыродаахоўнага і міграцыйнага заканадаўства. У мінскім метро запрацавалі інфармацыйныя экраны. Іх адключалі на патрабаванні ўладаў на час выбараў, паведамляе выданне «Позірк». Сістэмы не працавалі з 23 студзеня да 5 лютага. Паводле крыніцы ў рэдакцыі, такім чынам чыноўнікі спрабавалі пазбегнуць леташняга ўзлому. Тады перад самым пачаткам адзінага дня галасавання на парламенцкіх і мясцовых выбарах Белпол вывеў на экраны зварот Светланы Ціханаўскай. У ім дэмакратычная лідарка казала пра фальсіфікацыю гэтак званых выбараў і другую гадавіну паўнамаштабнага ўварвання Расіі ва ўкраіну. Таксама раней флагшток паведамляў пра тое, што указанне выключыць экраны ў грамадскіх месцах дзеяла і ў Гомельскай вобласці. Праўда, там абмежаванні былі да 27 студзеня. Штогод мінімум 15 тысяч беларусаў і беларусак, што сталі ахвярамі хатняга гвалту, звяртаюцца па дапамогу ў сацыяльныя цэнтры. Пра гэта заявіла пастаянная прадстаўніца Беларусі пры аддзяленні ААН у Жэневе Ларыса Бельская. Паводле Бельскай, для бяспекі ахвяраў хатняга гвалту ў Беларусі дзейнічае сетка гэтак званых крызісных пакояў. Агулам у нашай краіне 239 пунктаў, з іх 134 адкрылі толькі летась. На першае паўгоддзе 2024-га там заставалася каля 108 асобаў, 81 жанчына і 27 мужчынаў. Штогод толькі паводле афіцыйных звестак рэгіструецца каля 80 тысячаў фактаў гендернай дыскрымінацыі. Пры гэтым ацаніць рэальны маштаб праблемы складана, бо не ўсе з пацярпелых звяртаюцца па дапамогу. Цягам апошніх гадоў рэжым ліквідаваў шэраг НДА, што займаліся гэтым пытаннем. Таксама ў Беларусі дагэтуль няма закону аб супрадзеянні хатняму гвалту. У 2018-м адпаведны законапраект раскрытыкаваў Александр Лукашенко. Дыктатар назваў яго дурасцю, што ідзе з захаду. Паважаць дзяржаўныя сімвалы і рабіць пасільны ўклад у развіццё дзяржавы. У беларускіх дзяцей з'явіўся шэраг абавязкаў, прапісаных на заканадаўчым узроўні. Пра гэта паведамляе прэс-служба Палаты прадстаўнікоў. Змены, што раней унеслі ў законапраект о правах дзіцяці, прынялі ў першым чытанні. Паводле новай рэдакцыі дакументу сярод іншага дзяцей абавязалі весці здаровы лад жыцця, праяўляць сацыяльную актыўнасць і захоўваць гістарычную памяць аб гераічным мінулым беларускага народу. Таксама новыя абавязкі з'явіліся і ў бацькоў ці законных прадстаўнікоў непаўнагадовых. Яны мусяць абараняць дзяцей ад інфармацыі ў інтэрнэце, што можа прынесці шкоду здароўю і развіццю. Праект таксама удакладняе катэгорыі грамадзянаў, якім забаронена працаваць з дзецьмі. Гэта асобы, што маюць судзімасць паводле экстрэмісцкіх і наркатычных артыкулаў.
Раніца багатая на аварыі. У Мінску адбылося некалькі дарожных здарэнняў, што сталі прычынай затораў. Адзін з інцыдэнтаў адбыўся на праспекце Дзяржынскага, непадалёк ад прыпынку грамадскага транспарту Хмялеўскага. 51-гадовы кіроўца Volkswagena, паварачваючы з другой паласы направа, не даў перавагу тралейбусу і сутыкнуўся з ім. Пасля удару транспартныя сродкі выехалі за межы праезнай частцы. Легкавік урэзаўся ў светлавую матчу. У выніку пацярпела 30-гадовая пасажырка Volkswagena, яе шпіталізавалі. Іншае ДТЗ адбылося па вуліцы Максіма Богдановича. Там загарэўся трактар з прычэпам. Паводле прэс-службы МНС на ягонае тушэнне выязджала брыгада ратаўнікоў. Цяпер высвятляецца прычына здарэння. На заправцы ў Бягомлі жыве сапраўдная зорка сацыяльных сетак сабака Жужа. Каб зняць з ёй відэо ў тыктоку, беларусы прыязджаюць з усіх канцоў краіны. Ролікі з сабакам набіраюць сотні тысяч праглядаў. Некаторыя з іх у нашай рубрыцы без каментара. На гэтым я з вами развітваюся. Захвочваю ставіць лайки, каментаваць і дзяліцца нашым выданнем, калі гэта для вас бяспечна. А таксама чытаць Белсат у Тэлеграм, QR-код на вашых экранах. Усяго вам добрага і до сустрэчы.